Я ёсць праўдзівая вінаградная лаза, а айцец мой вінаградар. Кожную галінку, якая ва мне не прыносіць плода, ён адсякае, а кожную, што прыносіць плод, ачышчае, каб болей прыносіла плода. Вы ўжо ачышчаны праз слова, якое я гаварыў вам. Заставайцеся ўва мне, і я ў вас. Як галінка не можа прыносіць плод сама з сябе, калі не застанецца на вінаграднай лазе, так і вы, калі не застанецеся ўва мне. Я вінаградная лаза, а вы галіны. Хто застаецца ўва мне, і я ў ім, той прыносіць многа пладоў, бо без мяне вы нічога не можаце зрабіць. Калі хто не застанецца ўва мне, будзе адкінуты прэч, як галінка, і ссохне. І збяруць гэтыя галінкі і кінуць у агонь, і яны згараць. Калі застанецеся ўва мне, і слова мае ў вас застануцца, пра што захочаце, прасіце, і станецца вам. У гэтым уславіцца айцец мой, калі многа плода прынясеце, ды станецеся маімі вучнямі. Як мяне ўзлюбіў айцец, так і я ўзлюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові. Калі захаваеце мае прыказанні, застанецеся ў маёй любові, як і я збярог прыказання айца майго і застаюся ў яго любові. Гэта я вам сказаў, каб радасць мая была ў вас, ды каб радасць ваша была поўнай. Гэта вось маё прыказанне, каб вы любілі адзін аднаго, як і я ўзлюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто аддае жыццё сваё за сваіх сяброў. Вы сябры мае, калі рабіць будзеце тое, што я загадваю вам. Ужо я вас не называю слугамі, бо слуга не ведае, што робіць гаспадар яго. Але я назваў вас сябрамі, бо ўсё, што пачуў ад айца майго, паведаміў вам. Не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і паставіў вас, каб вы ішлі і прыносілі плод, ды каб ваш плод заставаўся, і каб айцец даў вам, пра што толькі будзеце прасіць яго ў імя маё. Гэта загадваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Калі вас свет ненавідзіць, ведайце, што і мяне зненавідзеў раней за вас. Каб вы былі са свету, свет любіў бы тое, што яго. Але вы не са свету, бо я вас выбраў са свету, таму свет ненавідзіць вас. Памятайце мае словы, якія я вам сказаў. Слуга не большы за гаспадара свайго. Калі мяне пераследавалі, дык і вас пераследаваць будуць. А калі вы маё слова збераглі, дык і вашыя берагчы будуць. А гэта ўсё зробяць вам дзеля імя майго, бо не ведаюць таго, хто мяне паслаў. Калі б я не прыйшоў і не гаварыў ім, не мелі б граху, але цяпер не маюць апраўдання за свой грэх. Хто мяне ненавідзіць, ненавідзіць і айца майго. Калі б я не рабіў спраў сярод іх, якіх не рабіў ніхто іншы, не мелі б граху. Але ж цяпер і бачылі, і зненавідзелі мяне і айца майго. Але каб споўнілася слова, якое запісана ў іх законе, зненавідзелі мяне без прычыны. А калі прыйдзе пацяшыцель, якога я вам пашлю ад айца, дух праўды, які ад айца паходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне, і вы будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною.